Прывітанне. У эфіры радыё Свабода, ля мікрафона Александр Лукашук. Спачатку галоўная навіна дня. Радыё Свабода сканчае сваю працу ў эфіры 30 красавіка. Мы больш ніколі не сустрэнемся з вамі ў радыё прымачы. Але гэта не азначае, што нашыя галасы для вас змоўкнуць. Подкасты «Радио Свобода». Падкаст фактычна гэта радыё на замову. Так, тады і там, як і калі зручна вам. 65 гадоў таму ў радыёэфіры ўпершыню прагучалі пазыўныя радыёвызвалення «Радыё Свабода». Тут радыёвызвалення. Вы слухаеце голас сваіх суродзічаў беларусаў з вольнага свету. Дорогие суродзічы, браты беларусы, дзе б вы толькі не знаходзіліся. З глыбокім узварушаннем першы раз прамаўляем да вас чання з вольнага свету праз радыёвызваленне, распачынаючы сталыя і рэгулярныя беларускія перадачы. Таму сённяшні дзень ёсць для нас урачыстым днём. Мы вядзём сёння гэтую радыёперадачу з радыёстудыі апошні раз. 30 красавіка нашыя сустрэчы з вамі ў радыёэфіры сканчаюцца назаўсёды. Яны будуць працягвацца праз сатэліт у інтэрнэце, але галоўнае месца радыёпрымачы адпраўляецца ў музей гісторыі свабоды. Гэты прымач належаў Сергею Ханджанкову. Ён быў асуджаны на 10 гадоў зняволення ў лагеры за жаданне слухаць радыё «Свабода». «Свабоду» глушылі, і глушылкі стаялі ў цэнтру Менску. Сергей, тады студэнт Беларускага політэхнічнага інстытута, вырашыў глушылкі ўзарваць. Яго арыштавалі праз здраду, і Сергей адбыў усе 10 год на цяжкіх працах у Мардовіі. Пісьменнік Александр Солженіцын называў яго сапраўдным барацьбітом за мір. Прымач Сергея Ханджанкова цяпер стаіць у рэдакцыі беларускай службы «Радыё Свабода». Тры гады таму радыё «Свабода» перастала вяшчаць на кароткіх хвалях, і вось надышла чарга сярэдніх хваляў. Усе тыя гады імі апекаваўся наш надзейны шматгадовы партнер Римантас Плейкіс, былы дэпутат Сейму Літвы, міністр сувязі. Песня называецца «Радыё Свабода». Гурт «Уліс», Слава Корань і яго сябры напісалі яе, здаецца, на пачатку 90-х. Змяніўся час, змяніліся тэхнічныя магчымасці, людзі перасталі слухаць кароткахвалёвае радыё. І ўсё ж шкада, што ні разу, ніколі за апошнія дзесяцігоддзі радыё «Свабода» так і не мела свайго перадатчыка ў Беларусі, як она мела ва ўсіх еўрапейскіх краінах. Наша аддадзеная аўдыторыя налічвала сотні тысячаў слухачоў. Магчыма, калі б мы мелі гэтыя перадатчыкі, гісторыя Беларусі апошніх чвэрці стагоддзя склалася бы іначай. Ну а пакуль вось так. Что за мерзость и бредота?
работа. Жонка слухае свободу. Если шефу стукне кто-то, выгонять мяне з работы. Саўка, ты дурны, дай годзе, ты ў якім жывеш стагоддзі. Мы дык жонкаю заўсёды разам слухаем свабоду. Жонка слухае, жонка слухае, жонка слухае, жонка слухае свабоду. Ну тебе-то ўсё раўно-то, а у мяне мой друг работа. Это ж компромат какой-то. Жонка слухае свободу. Дык яна ў цябе такая, ёй свабоды не хапае. Вось падстава, вось нагода, жонка слухае свабоду. Жонка слухае, жонка слухае, жонка слухае, жонка слухае свабоду. І сягоння, і ўчара ловіць голас за бугра. Тоже мне ўзяла моду. Жонка слухае свободу. Саўка, ты пясняр балота, ну а жончына прырода не скараецца прыгнёту. Жонка слухае свабоду. Жонка слухае, жонка слухае, жонка слухае, жонка слухае свабоду. Як рабілася радыё, як нарадзілася? Да стварэння радыёвызвалення спрычынілася Рада БНР, і першым дырэктарам рэдакцыі быў Вінцэнт Жук-Грышкевіч, будучы старшыня рады. У 1954 годзе радыё месцілася ў Мюнхене. Доўгія гады будынак быў на ўскрайку ангельскага саду, як называецца самая прыгожая мясціна сталіцы Баварыі. Той будынак зведаў атаку тэрарыстаў у 1981 годзе. Пасля выбуху бомбы 8 журналістаў былі параненыя, частку будынку была разбураная, шкоду ацанілі ў $2 мільёны. Арганізаваў выбух марксіст-тэрарыст Ільіч Рамірэс, больш вядомы як Карлас Шакал. Ён дагэтуль сядзіць у французскай турме. Выбух адбыўся позна ўвечары, у будынку было толькі некалькі дзесяткаў журналістаў, беларуская рэдакцыя не пацярпела. Мы запрасілі сёння да нас у нашу перадачу супрацоўніка самага першага складу беларускай службы радыё «Свабода», прафесар Янка Запруднік з Нью-Йорку. Калі мы пачалі вяшчаць на Беларусі ў 1954 годзе, наша радыёстанцыя называлася «Радыё Вызвалення». Слова «вызваленне» тады дакладна адпавядала 50-м гадам, калі вызваленчыя рухі ў Польшчы, у Венгрыі узмацнялі надзею, што савецкая турма народаў рухне на раней ці пазней. Асабіста для мяне такое спадзяванне было натуральным, бо зваротная дарога ў Беларусь, дзе жыла ўся моя сям'я, мне была зачыненая. І змаганне за беларушчыну, якой я гарэў, павінна было трываць далей у супрацоўніцтве з заходнімі дзяржавамі, з нязменнай мэтай спрыяць справе свабоды і незалежнасці Беларусі. Новая гісторыя радыё «Свабода» пачалася ў канцы 1980-х. У нас упершыню з'явіўся корэспандэнт у Беларусі. Ім стаў Алесь Ліпай. Радыёрубрыка «Коротка аб розным». Яе вядзе менскі журналіст Ясь Волошка. 13-14 ліпеня у Менскім доме палітасветы прайшла всесоюзная канферэнцыя прыхільнікаў бальшавіцкай платформы ў КПСС. Паказальна не толькі тое, што форум сталіністаў на чале з сумна вядомай Нінай Андрэевай адбыўся на беларускай зямлі, але і што большасць дэлегатаў прадстаўлялі менавіта нашу рэспубліку. Алесь потым стварыў незалежнае інфармацыйнае агенцтва «Белапан», выдаў свае кнігі паэзіі, паспеў выступіць на стагоддзі БНР. Летась яго не стала. Гісторыя радыё «Свабода» будзе няпоўнай, калі мы не згадаем нашых калег, якіх таксама не стала за апошнія гады. Не стала глыбокага журналіста Віталя Тараса, бліскучай мадэратаркі Вольгі Караткевіч, загінуў таленавіты вэб-майстар Уладзік Каткоўскі. Назаўсёды зышлі мастакі сваёй справы, гукарэжысэры Уладзімір Сакульскі і Анатоль Бублікаў.
Халодная вайна скончылася паразай камунізму і паўстала пытанне, а ці патрэбна надалей радыёсвабода. У прэзідэнта Чэхіі Вацлава Гаўла была свая думка наконт хады гісторыі. І менавіта на яго запросіны у 1995 годзе з Мюнхена радыё пераехала ў Прагу у будынак парламента былой Чэхаславаччыны. Голас Вацлава Гаўла быў знаёмы слухачам беларускай свабоды. Ён сустракаўся з Васілём Быкавым, даваў нам інтэрв'ю, заўсёды падтрымліваў беларускае змаганне за свабоду і дэмакратыю. Samozřejmě demokracie nemá takové. Вядома ж, дэмакратыя не мае гэткіх эфектыўных і імгненна гатовых для ўжытку інструментаў, каб змагацца з нечым, што ёй не падабаецца, якія маюць аўтарытарныя і таталітарныя рэжымы. Гэта натуральна. Тым не менш, мне здаецца, што ўсё ж, калі ўжо моцна прыцісне, дык дэмакратыя будзе ўмець бараніцца. Дзеля гэтага існуюць розныя сродкі. Але мне здаецца, што тут якраз вельмі важная міжнародная салідарнасць. І я веру, што калі дэмакратычная апазіцыя або вальнадумныя людзі ў Беларусі будуць ведаць, што яны хочуць і будуць аб'яднаныя, а перадусім, калі заручацца міжнароднай салідарнасцю, дык раней ці пазней яны дасягнуць поспеху. Таму, натуральна, Вацлаў Гавал быў у нас у эфіры 31 снежня 2010 году, праз 2 тыдні пасля брутальнага разгону пратэстаў супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Вацлаў Гавал браў удзел у самай, верагодна, незвычайнай перадачы свабоды за ўсе гады яе існавання. Тады за краты кінулі больш за 700 чалавек, і мы в рэдакцыі вырашылі скасаваць усе падрыхтаваныя навагоднія перадачы, а ўзамен прачытаць імёны ўсіх, хто сустракаў Новы год у няволі. Толькі прачытаць не самім, а папрасіць сусветна вядомых людзей, міністраў, дэпутатаў, сенатараў, пісьменнікаў з 3 десяткаў краінаў. Гавал пагадзіўся адразу, і гэта вырашыла ўсе пытанні. Каму б потым мы не званілі і казалі пра перадачу, як толькі людзі чулі гэтае імя, яны адразу пагаджаліся браць удзел. Адкрываў перадачу, пагадзіўся адкрыць былы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Джордж Буш. Мы далі яму кароткі урок беларускай мовы, вось паслухайце, што атрымалася. Джордж Буш, 43-й президент США. Кандидати до президента Білорусі. Михайлович Олесь. Николаю Владимир. Римашевський Вітал. Санюко Андрей. Таткевич Микола. Так пачынаўся той легендарны радыёэфір, у якім бралі ўдзел былая савецкая дысідэнтка, удава акадэміка Сахарова Алена Бонер і герой украінскага дысідэнцкага руху Іван Дзюба, старшыня рады БНР Івонка Сурвіла і пісьменнік Владзімір Арлоў, міністры замежных справаў Чэхіі і Польшчы Карл Шварценберг і Радзіслаў Сікорскі, расійскі актор Сергей Юрскі і беларускі мастак у Парыжы Барыс Забораў, грузінскі кінарэжысэр Атар Ясіліані і расійскі Алексей Герман, амерыканскі філёсаф Фрэнсіс Фукуяма і беларускі Валянцін Акудовіч, святар Александр Нацын з Лондона і з Берліна нямецкі гісторык Тыльман Шпенглер. А закрываў чытанку пералікам імёнаў, якія пачыналіся на «Я» Вацлаў Гавал. Язерский Сергей, Ятапчук Антон, Якимненко Яуен, Якушаў Александр, Янукович Алена, Ярмакович Александр. Галасы салідарнасці. Так называлася тая перадача, якая гучала ў эфіры няспынна 48 гадзінаў. За працу на тых выбарах і падчас хвалі рэпрэсіяў беларуская служба радыё «Свабода» была адзначана найвышэйшай узнагародай амерыканскага замежнага вяшчання імя Дэвіда Берка за выдатную журналістыку. Грашовую частку ўзнагароды $5000 журналісты беларускай службы перадалі сем'ям палітзняволеных. Радыё не глядзяць, а слухаюць. Вось давайце мы зараз з вами проста пабудзем трошку слухачамі.
Я хочу выказаць сваю удзячнасць свабодзе, ўсім супрацоўнікам свабоды за тую падтрымку, якую адчуваў. Нават чуў, бо пакуль я знаходзіўся ў 11 годзе яшчэ ў калоніі, быў там адзін літовец, асуджаны якога было радыё маленькае, і пакуль я ішоў раніцой на сталовую, ён выходзіў да агароджы там лакальнай зоны свайго атрада і хуценька паведамляў мне ўсе апошнія навіны, што там пра мяне сказала радыё «Свабода». Дзякуй, сябры, дзякуй. Большое спасибо «Радио Свобода». В Новополоцке, когда я выходил из ШИЗО, мне всегда настраивали радиоприемник, чтобы вот я мог послушать ночной эфир, и вся колония слушает, потому что это та маленькая капелька правды, которую можно получить там. Мы ведалі, што свабоду слухаюць за кратамі. У нас нават з'явілася перадача, якая так і называлася «Свабода ў турмах». А цыкл рэпартажаў пра лёсы палітзнявольных, пра якія мы штотыдзень, часам штодня расказвалі ў эфіры, склалі новую кнігу. Яна называлася «Адзін дзень палітвязня». І вось калі адбывалася прэзентацыя этой кнігі ў Менску, мы запрасілі родных, дзяцей, бацькоў, палітзняволеных сяброў, паплечнікаў. Эта перадача ішла ў жывым радыёэфіры, і мы паспрабавалі зрабіць нешта незвычайнае. Мы запрасілі людзей у зале звярнуцца да тых, хто зараз сидзіць за кратамі. Вось яшчэ адзін узор. Димуля, привет. Если ты меня слышишь, надеюсь, что ты меня слышишь, мы с тобой разговаривали по телефону, но это одно. Мы разговаривали один на один. А здесь я вместе с друзьями, с сестрами, как ты говоришь, с моими, они сидят рядом. Я надеюсь, их мужья и дети родные услышат тоже их голоса. И я хочу, чтобы ты услышал не только меня, хотя, конечно, я разговариваю с тобой, но хочу, чтобы ты услышал голоса всех, кто тебя любит и поддерживает. Крикните ему «Привет!» Привет! Хочу пожелать сил, здоровья и мужества, чтобы вынести выпавшие на твою долю неприятности. Ён заўсёды мне казаў, што самае галоўнае, каб трымалась я. Бо ён кажа, што ён вытрымае ўсё. Павел, я перадаю табе прывітанне ад бабулі, ад маці, ад таты, ад сястры Дашы, ад пляменнікаў і пляменніц, якія з маленства ганарацца сваім мужным дзядзькам. Трымайся, мы верым, мы можам, мы абавязкова пераможам. І жыве Беларусь. Мы не бачыліся паўгады, я не чулася паўгады. Я атрымала один ліст за апошнія 4,5 ўжо месяцы. Але ты ведаеш тое, што ведаю я, ніякія краты не здольны разлучыць нас, ніякія краты не могуць заглушыць твой голас, і ніякія высілкі не могуць, скажем, подавить твою волю до перемоги. Я веру, что мы хутко будем разом. Я веру, что ты хутко будешь на воле. Я веру, что мы будем жить у свободной Беларуси. Радыё — это мікрафон, значит, наперш голас. Але голас не толькі журналістаў, але і слухачоў. Гэта ваша свабода, казалі мы ў эфіры, і нас чулі. Шлі сотні, тысячи лістоў. Звонки. Самые популярные передачи называліся «Паштовая скрынка 111» і «Звоночки». Аднойчы мы атрымалі незвычайны ліст, вельмі даўгі, здаецца, амаль што на 10 старонках. І наш пастаянны слухач з невялікага мястэчка падрабязна аналізаваў перадачы, згадываў імёны любімых журналістаў, а сканчаўся ліст незвычайнай просьбай. У слухача быў ровар, які ён купіў яшчэ за часам ГДР, і вось там зламалася нейкая ўтулка, і ніяк он не мог гэтую дэталь знайсці. Ровар яшчэ мог ездзіць, а як паедзеш без утулкі? Ён прасіў любімае радыё яму дапамагчы. А дзе ж ты возьмеш гэтую запчастку з мінулага? Але і пакідаць без адказу просьбу такога слухача не выпадала. Замовляли втулку на Радио Свобода. Да, просил. Просили. Нигде не могу купить. Так. Милый ты мой Митя. А
така країна, така влада, тому що нічого не купиш, не зробиш. Вы звернуліся по абсолютно правильным адресам. Ну. Радыё Свабода часам робіць цуды. Хлопчики, ай, як ви мене здивили. А я ніколи не думав, що Лукашук мне возьме да й позвонить директор Радио Свобода. Это цуд машина. Слухачам, у прынцыпе, ўсё роўна, дзе месціцца рэдакцыя, дзе знаходзіцца радыё. Але для нас, журналістаў, было вельмі важна, калі 10 гадоў таму мы пераехалі ў новы, спецыяльна пабудаваны для радыё будынак. Вось тут, у гэтай студыі, адбываецца, мы лічым, самае галоўнае. Тут ідзе жывы эфір, тут запісваецца голас, уключаецца вуліца. Але тут праца не сканчаецца. Адсюль гэты гук, гэты сігнал ідзе далей. Куды? Зараз пабачыце. Гэта сэрца радыё Свабода, якое б'ецца 24 гадзіны в суткі. Сюды, у аперацыйны цэнтр, сходзіцца музыка, відэо, гукі, галасы з усіх 24 рэдакцыяў радыё Свабода. Нашы калегі дапільноўваюць, каб усё было як след. Правільны ўзровень, своечасова. Вось зялёныя індыкатары сведчаць, што сігнал ідзе. А куды ён ідзе? Пойдзем за ім следам. Мы з вами на радыё вяршыні нашага свету. Вось сігнал з аперацыйнага цэнтру ідзе сюды, вось на гэтыя антэны, і з іх пасылаецца над сатэліты. Адзін з іх над Індыйскім акіянам, другі над Атлантычным, а беларуская праграма на сатэліт, які называецца Hot Bird, гарачая птушка. Дарэчы, тыя, у каго ёсць сатэлітныя антэны, змогуць слухаць перадачы радыё Свабода менавіта з гэтага спадарожніка яшчэ і пасля 30 красавіка. А пакуль гэты сігнал адсюль ідзе на радыёперадатчык у Ліцве, і адтуль ужо на сярэдніх хвалях вы можете знайсці яго у сваіх радыёпрымачах. Над вечорком кожного дня я уключаю приймач і шукаю свободу. Тое сталося звичаєм і потребою душі. Радыё Свабода гучала не толькі над вячоркам. Мы пачыналі праграму о 6 раніцы, сканчалі апоўначы, але многія і многія маглі паўтарыць услед за Васілём Быкавым. Слуханне свабоды стала патрэбай душы. З многіх тысяч лістоў, якія мы атрымалі, мы склалі дзве невялікія кнігі: лісты на свабоду і лісты пра свабоду. Вось паглядзіце, пакуль я буду вяртацца ў студыю. Вы на хвалях Радыё Свабода у праскай студыі Сергей Навумчык. У мястэчку Бярозаўка стала цяжка дыхаць. Ці ўдасца лакалізировать гэты, скажем, інцыдэнт несанкцыянаванага мерапрыемства. Сярод усяго армейскага дэфіцыту інфармацыі вашае радыё дапамагае мне даведацца пра падзеі ў нашай краіне. Таму што вы гэта праўда. Незалежная аб'ектыўная станцыя. Гэта духоўная сіла. Не пакідайце свабоду, каб свабоды не стала менш. У гэтай кнізе лісты нашых слухачоў пра радыё Свабода, якія пісаліся ад 2000 да 2014 году. І яно паказвае не толькі, наколькі людзі розныя, але і тое, наколькі грамадства мянялася за гэтыя гады. Часам апускаюцца рукі. Плён твайго жыцця, тваёй працы топчуць тыя, каму не дарагія ні гісторыя наша, ні незалежнасць, ні будучыня. У такія хвіліны ратуеш толькі ты, Радыё Свабода. Ты даеш сілы заўтра і зноў ісці на працу, вучыць дзяцей роднай мове і верыць, што гэтыя зярняты калі-небудзь узыдуць
и спатрэбіцца новой Беларусі. Вось у гэтай кнізе сабраныя сотні лістоў нашых чытачоў і слухачоў, якія ацэньваюць працу маіх калегаў і рэдакцыі радыё Свабода ў цэлым. Гэта поліфанічны расказ людзей пра сябе і пра сваё жыццё на фоне працы радыё Свабода. Адныя пагражалі падаць на нас у суд, скаргу за нелаяльнасць, іншыя прасілі пра дапамогу. Але нават у тых, хто не любіў нас, рука ўсё роўна штодня цягнулася да прымача, каб злавіць хвалі свабоды. Паводле нашых падлікаў Свабода штотыдзень атрымлівае дзесятак лістоў. А вы, спадар Жданко, зачытываеце толькі 2-3. Прытым асобныя з іх напісаныя стукачамі, якія пішуць, што раней за камуністамі было ўсё добра. А калі ў лісце ў адказ іх абвергнеш, дык пра гэта спадар Жданко не згадывае. У выніку многія настолькі незадаволеныя свабодай, што гатовыя пісаць у Кангрэс ЗША. Гэтую кнігу загадалі стварыць нашы слухачы. Іх лісты былі не партрэтам, а голасам часу, яго цёплым дыханнем, гарачай крывёю, стукам сэрца. Вы зрабілі немагчымае. Абудзілі беларускі народ, беларускую ўладу, далі людзям надзею на лепшы лёс беларускай мовы і культуры, а галоўнае, зацікавілі моладзь. Працуйце ў такім жа рэчышчы, вы патрэбныя беларусам. Дзякуй вам, дарагія слухачы і чытачы, за гэтыя лісты. Заставайцеся са свабодай. Радыё трансфармавалася ў бібліятэку. У ёй зараз 65 кніг, роўна столькі, колькі гадоў нашаму вяшчанню. І вось гэта апошняя кніга ў нашай бібліятэцы. 100 цытатаў Светланы Алексіевіч магла нарадзіцца толькі на радыё. Это словы, якія гучалі ў радыёэфіры. Я все равно хочу всем вам сказать, что эта маленькая книга очень неожиданная. Я как-то не представляла ее себе. Но ребята на Радио Свобода, Саша Лукашук, Сережа Наумчик, они проявили настойчивость, и вот она жива. И там многие вещи, несмотря на время, мне кажется, они уцелели. Они сегодня очень... Стоит над ними подумать и стоит поразмышлять над этим. Бібліятэка Свабоды летась была ўзнагароджаная прэміяй імя Алеся Адамовіча. Так, беларускі пэн-цэнтр азначае найлепшыя працы ў галіне вяртання правды пра гісторыю. А сёлета ў Беларусі была ўсталяваная новая прэмія для электроннай і онлайнавай літаратуры. І ўпершыню адразу 3 працы, створаныя радыёжурналістамі Свабоды, сталі лаўрэатамі. Наша старонка ў Фэйсбуку толькі пра літаратуру, кніга Змітра Бартосіка «Клініка кітайскага дантыста» і, увага, падкаст. Падкаст паводле кнігі Сяргея Шупы «Падарожжа ў БНР». Стварэнне дзяржавы справа не толькі і не столькі духоўная, колькі матэрыяльная. Узнікае непазбежнае пытанне, адкуль БНР брала грошы. Бальшавікі спехам паўцякалі з Менску 19 лютага 18 году, не паспеўшы толкам запакаваць з сабой нічога матэрыяльнага. Народны сакратарыят БНР нацыяналізаваў касу менскага казначэйства, у якой на той момант было каля 300 000 царскіх рублёў. Пасля прыйшлі немцы і забралі ў народнага сакратарыяту грошы таго самага менскага казначэйства. Беларусы іх больш ніколі не пабачылі. Але тут на дапамогу прыйшла Менская гарадская дума, якая падтрымала маладую беларускую ўладу і выпісала ёй хоць сціплае, але хоць нейкае фінансаванне. Такія былі першыя крыніцы фінансавання Беларускай Народнай Рэспублікі. Наступныя этапы бюджэтнай дзейнасці былі звязаныя пераважна з беларускай дыпламатыяй. Ужо на другі дзень пасля 25 сакавіка
у Кієў была высланая надзвычайная дыпламатычная місія на чале з юрыстам Александром Цвікевічам. Галоўным дасягненнем беларускіх дыпламатаў было не дыпламатычнае прызнанне, да этого так і не дайшло, а атрыманне грашовай пазыкі ад ураду Украінскай Народнай Рэспублікі. І лік там ішоў на мільёны карбованцаў. Улады незалежнай Украіны глядзелі на перспектывы незалежнай Беларусі з надзеяй і аптымізмам. Шчодрая фінансавая падтрымка працягнулася і ў 19-м годзе, калі і адзін, і другі ўрад уже былі вымушаныя пакінуць свае сталіцы. Адных грошай для пабудовы новай дзяржавы, канешне, мала. Але і без іх не выкрутка. Патрэбныя грошай. Чым болей, тым больш надзейнымі будуць дзяржаўныя падмуркі. Радыё сканчаецца, але мы не пакідаем гэтую аўдыёстудыю, таму што ў арсенале свабоды і надалей застаюцца і голас, і гук, і музыка. Новае радыё «Свабода» называецца падкаст. Яго можна слухаць дзе заўгодна, у кампутары, у тэлефоне. Націскаеш, выбіраеш, дзе б вы ні былі, на рыбалцы, на кухні, падчас абеду, у спартовай зале. Включілі там, дзе вам зручна, як зручна. І слухайце, як кажуць мае калегі, падкаст – гэта сябар чалавека. А я дадам, не толькі чалавека. Подкасты «Радио Свобода». Вы слухали і глядзелі радыё «Свабода». Больш падрабязна пра новыя праграмы на сайце свабода.орг. Не пакідайце ж падкастаў нашых, каб думаць, спрачацца, шукаць адказы разам. Меркель призывает больше не полагаться на США после выхода Штатов из ядерной сделки с Ираном. Пиндосам однозначно капец. Радиоактивный пепел. За Владимира Владимировича. И за Александра Григорьевича. Да что ж ты будешь делать? Вообще сломал. Кто нам будет сообщать, что происходит в стране, в мире? Олег, есть выход. У моей малой ноутбук. Будем смотреть через интернет. Да ну этот интернет ужас. Там эти геи, эти феминистки. Не боись, Олег, сейчас глянем одним глазком. Добрый день, белорусская служба «Радио Свобода». В лучшем свете. Девять оппозиций. Сталинские репрессии в Беларуси. Уже давно следим. Мужчины. Было $500 зарплата. Праздник. Зверталися, шукали адкази разом. Як ви ставитеся до апошніх падзеяў у Арменії? Громадяне Армении натурально обурилися спробой Сарксяна знову затрымацца ва ўладзе. А ў наш час інтэрнету стрымаць такія масавыя пратэсты просто немагчыма. За свободу слова? За свободу.